Шчыра вітаю, шановныя сябры кампаніі «Нехта». Вашай увазе традыцыйны суботні выпуск навінаў, звязаных з Беларуссю. Добрый день. Оказывается, у турмах Беларуси были и застаются зняволеныя з Украины. Сёння Лукашенко частку з іх адпусціў. Адкрыццё межаў Літвою беларускага дыктатара аніяк не праняло. Фуры стаяць, метэазонды ляцяць. Беларусь страсае пажарамі, іх сёлета на 3 сотні болей, чым летась. Стало вядома, што ў беларускіх турмах трымаюць грамадзянаў Украіны. Прэс-сакратарка Лукашэнкі Эйсман паведаміла, што сёння Лукашенко выпусціў 31 украінца і адразу скіраваў іх на радзіму. Все гэта традыцыйна абазвалі жэстам добрай волі, дзеля чаго была зробленая асобная заява першаму дзяржаўнаму тэлеканалу. Помилованы 2 католических священника, Анджей Юхневич и Генрих Аколотович, осужденные за совершение тяжких и особо тяжких преступлений против государства, а также иные преступления. Это решение было принято по просьбе Папы Римского Льва XIV при участии митрополита Юзефа Станевского в рамках жеста доброй воли, руководствуясь принципами милосердия и гуманизма, учитывая состояние здоровья осужденных, а также в целях развития отношений Республики Беларусь со Святым Престолом. Кроме того, в развитии достигнутых договоренностей между президентом США Дональдом Трампом и Лукашенко по просьбе украинской стороны в целях создания условий для урегулирования вооруженного конфликта в сопредельном государстве, руководствуясь принципами гуманизма и в качестве жеста доброй воли, помилован 31 гражданин Украины. Згодна з паведамленнем галоўнага ўпраўлення выведкі Міністэрства абароны Украіны, усе вызваленыя асобы выключна цывільныя, грамадзянскія. Гэта вынік паспяховых перамоваў з беларускім бокам, кім канкрэтна не паведамляецца, каардынацыйнага штабу па пытаннях звароту з ваеннапалоннымі. Перамовы вяліся паводле даручэння прэзідэнта Украіны. На радзіму адпраўленыя мужчыны ды жанчыны, якія раней былі затрыманыя на тэрыторыі Беларусі і асуджаныя на тэрміны ад 2 до 11 гадоў. Наймалодшай зняволенай дзяўчыне 18 гадоў, найстарэйшаму закладніку рэжыму Лукашэнкі 58. Сярод вызваленых ёсць пакутнікі на цяжкія хваробы, у тым ліку і на анкалогію. Украінскі бок выказаў удзячнасць Злучаным Штатам Амерыкі ды прэзідэнту Дональду Трампу за плённую працу з нагоды вяртання гэтых і іншых асобаў, не толькі грамадзянскіх, але і вайсковых з тэрыторыі Беларусі да Расійскай Федэрацыі. Думала мене розстрілювати без вулиці. Зараз як почуття? Дуже добре. Чоловік зустрів і типу, ти знаєш, хто я такий? Я кажу, ні, не знаю. Звідки мені знаєте? Він каже, голова ГУР. Так. Може пожартував, а може то Буданов, чи хто зараз голова ГУР? Я не знаю, Буданов я в тюрмі зараз. сиджу. Ну ось. Побачила власними очима. Цей день пройшов не зря. Так. Вернутыя з Беларусі украінцы утрымліваліся пераважна за праўкраінскую пазіцыю. Пра гэта заявіў намеснік старшыні каардынацыйнага штабу па пытаннях абыходжання з ваеннапалоннымі Андрэй Юсаў, паведамляе РБК Украіна са спасылкай на эфір нацыянальнага тэлемарафона. Закладнікі абвінавачваліся ў дапамозе і садзейнічанні ўкраіне, але гэта не канец нашай працы. Працяг будзе, паведаміў спадар Юсаў. Таксама да вяртання украінцаў далучыўся спецпасланнік прэзідэнта ЗША ў Беларусі Джон Коул і намеснік памочніка дзяржсакратара ЗША па пытаннях Еўропы Крыстафер Сміт. Паводле словаў гаспадара Юсава, падрыхтоўка была працяглая, і як толькі адкрылася акно магчымасцяў, аперацыя была рэалізаваная. Што да самай маладой вызваленай украінкі, якой 18 гадоў, то гэта вядомая гісторыя. Калі ёй было 16 гадоў, яе абвінавацілі ў падтрымцы Украіны у тым, што яна спрабавала рабіць некаторыя рэчы на тэрыторыі Беларусі, дадаў Юсаў. Марыя разам з сям'ёю пераехала з Украіны ў Беларусь у 2022 годзе. Пазней карнікі абвінавацілі дзяўчыну ў стварэнні анархісцкай дзейнасці для падрыхтоўкі тэрактаў на тэрыторыі Беларусі. Як паведамілі РБК Украіна, у каардынацыйным штабе ейнае імя Марыя Міхюк. Вызваленыя украінцы атрымліваюць усю неабходную медычную дапамогу ды рэабілітацыю. Каардынацыйны штаб працягвае працу з мэтаю вяртання ўсіх зняволеных. Аднаму Богу вядома, так літоўцы адгукаюцца на тэрміны вызвалення з беларускага палону вялікагрузных аўтамабіляў, якія належаць перавознікам Рэспублікі Літва і некаторых іншых краінаў Еўразвязу. Рэжым працягвае ўтрымліваць фуры на сваёй тэрыторыі, спасылаючыся на нейкія няпэўныя дамоўленасці з процілеглым бокам. Напярэдадні ўвечары Міністэрства замежных справаў Рэспублікі Літва выдала наступную заяву. Паколькі аўтарытарны рэжым Беларусі працягвае дыскрымінацыйныя дзеянні ў дачыненні да літоўскіх перавознікаў, Міністэрства замежных справаў Літоўскай Рэспублікі ўручыла ноту пратэсту прадстаўніку пасольства Рэспублікі
Рэспублікі Беларусь у Літве. Беларускі бок быў праінфармаваны, што Літва разглядае наўмыснае невыдаленне з тэрыторыі Беларусі седлавых цягачоў, прычэпаў і паўпрычэпаў, якія належаць літоўскім кампаніям і грамадзянам, як гвалтоўнае захопліванне маёмасці і грубае парушэнне агульнапрызнаных палажэнняў міжнароднага права. Падчас сустрэчы ў беларускай амбасадзе прадстаўніцтва Міністэрства замежных справаў Літоўскай Рэспублікі строга запатрабавала ад Рэспублікі Беларусь неадкладна спыніць гэтыя дыскрымінацыйныя дзеянні і паперадзіла, што ў адваротным выпадку Літоўская Рэспубліка пакідае за сабой права распачаць адпаведныя прававыя дзеянні, спагнаць кампенсацыю за прычыненую шкоду і прыняць іншыя контрмеры як на нацыянальным узроўні, гэтак і праз абшары Еўрапейскага звязу. Пазней у той жа дзень прэм'ер-міністрка Літоўскай Рэспублікі Інга Ругіненя паўтарыла сказаную некалькі дзён таму фразу «Урад пакідае за сабою права зноў закрыць мяжу з Беларусю». Пасля таго, як гэтая мяжа зноў была адчыненая ў ноч з чацвярга на пятніцу, кантрабандныя паветраныя шары працягвалі парушаць працу аэрапортаў. Паветраныя шары – гэта нашая новая рэальнасць, заявіла прэм'ер-міністрка журналістам у Каўнасе ў пятніцу. Мы не будзем увесь час толькі адкрываць і закрываць межы, ёсць і больш буйныя стратэгічныя магчымасці барацьбы з беларускім рэжымам, сказала яна. Са свайго боку міністр транспарту і камунікацыю Юрас Тамінскас заявіў, што сітуацыя з грузавікамі, якія затрымаліся ў Беларусі, ўсё яшчэ вырашаецца. Працэс працягваецца, падкрэсліў ён. Паводле дадзеных літоўскіх аэрапортаў больш за 1100 пасажыраў пацярпелі ад абмежаванняў. Адзін рэйс быў перанакіраваны з Турцыі ў Рыгу, рэйсы з Вільнюса ў Варшаву і ў адваротным кірунку увогуле адмененыя, таксама як і рэйсы з Хельсінкі туды і назад. Яшчэ шэраг палётаў быў на розны час затрыманы. Уже сёння Літва абвесціла падсумаваныя дадзеныя парушэння мяжы за дні, якія прайшлі пасля адкрыцця пераходаў. У гэты час памежнікі канфіскавалі 10 кантрабандных паветраных шароў з 12 300 пачкамі беларускіх цыгарэтаў. Ад чацвярга было затрымана 8 чалавек. Суд дазволіў адправіць 6 з іх, злоўленых на месцы кантрабандыстаў, пад варту пакуль на 1 месяц. Пытанне аб утрыманні яшчэ 2 злачынцаў будзе вырашацца, паведаміў у суботу кампанія «Элта» дарадца дзяржаўнай памежнай службы Едрус Мішутіс. Паводле звестак дзяржаўнай памежнай службы ў гэтым годзе ўжо затрымана 115 чалавек. У іх былі канфіскаваныя больш за 1 340 000 пасылак. Гэтая статыстыка таксама ўключае грузы, якія перавозяцца беспілотнікамі, сказаў Мішутіс агенцтву «Элта». У мінулым годзе паветраным шляхам было перахоплена 604 000 пасылак кантрабандных цыгарэт і затрымана 46 падазраваных. Такім чынам, сёлетняя статыстыка больш чым удвая вышэйшая. З прычыны таго, што Беларусь імкнецца да дыпламатычных перамоваў з Літвой, міністр замежных справаў Кястутіс Будрыс сцвярджае, што такая прапанова без вырашэння пытанняў аб метазондах не разглядаецца. Цяпер мы не абмяркоўваем перамовы, давайце не будзем паддавацца наратыву, які фармуецца варожым нам рэжымам, бо ён шкодзіў нам не толькі учора, альбо сёння, а год за годам шкодзіць. Давайце памятаць аб нашых прынцыпах і аб тым, на што мы абапіраемся. Той факт, што ў нас змушаюць уступаць у нейкія перамовы, невядома пра што, не азначае, што гэта нашая пазіцыя, заявіў Кястутіс Будрыс журналістам у Вільні. Акрамя таго, міністр замежных справаў запэўніў, што Літва вядзе перамовы са сваімі саюзнікамі ў Еўропе адносна рэакцыі на поток метазондаў з Беларусі, якія ўяўляюць пагрозу бяспецы палётаў. Мы маем зносіны з нашымі саюзнікамі, гэтая праца вядзецца шырока. Мы таксама працягнулі інстытуты Еўрапейскага звязу, сказаў Кястутіс Будрыс. Калі мы і кіравалі міграцыйнымі інструментамі, гэта патрабавала часу. Зараз, як і ў мінулы раз, няма адзінага чароўнага рашэння, але для нас Літвы важна не згубіць розум, быць настойлівымі і засяродзіцца на сутнасці і праблеме, ды не адцягваць гэта, падкрэсліў кіраўнік Міністэрства замежных справаў Рэспублікі Літва. Згодна з паведамленнем Генеральнай прокуратуры Рэспублікі Беларусь, за 10 месяцаў 2025 года ў краіне адбылося 5406 пажараў, што ажно на 307 болей, чым за той жа перыяд мінулага году. У зоне рызыкі жыхары сельскай мясцовасці, дзе адбылося больш за 60% усіх узгаранняў. У адной гомельскай вобласці за гэты год на пажарах загінула 8 чалавек. У параўнанні з леташнім аналагічным перыядам гэтая лічба ўзрасла ў 4 разы. У Беларусь прыйшла зіма, трывалая снежная покрыва з'явілася ў Пінскім, Берасцейскай вобласці, а таксама Слуцкім і Салігорскім раёнах Міншчыны. На дарогах значна павялічылася колькасць аварыяў, а ў Пінску на некалькі гадзінаў перанеслі футбольны матч першай лігі. Коротка падсумоўвае дэбютны па-сапраўднаму снежны дзень у краіне тэлеграм-канал «Беларусь з Амкадам». Якімі агулам будуць наступствы ад абільнага снегападу 22 лістапада, мы распавядзем у нашым інфармацыйным выпуску ў нядзелю. Да павучэння.